Ці ведаеце вы, што ў вёсцы Харціца Мастоўскага раёна ёсць вуліца, якая носіць назву удзельніка Вялікай Айчыннай вайны, дэпутата Верховнага Савета БССР, былога кіраўніка калгаса Хацько Сцяпана Фёдоровича. Родам Хацько Сцяпан Фёдорович з Міншчыны, марыў стаць спецыялістам сельскай гаспадаркі, нават паступіў у Беларускую сельскагаспадарчую акадэмію, але памяшала вайна. Давялося змяніць кваліфікацыю і вопратку. Прайшоў яе ад пачатку да пераможнага канца. Першыя баі адбыліся пад Ашмянамі. Былі раненні, шпіталі, потым Украіна, Малдавія. Далей ваенныя дарогі пралягалі праз Румынію, Венгрыю, Чэхаславакію, Аўстрыю. Многія баявыя ўзнагароды упрыгожылі грудь Сцяпана Фёдоровича, які закончыў вайну маёрам. І ў мірны час ён паднімаў гаспадарку сельскую. Вельмі многа зрабіў для свайго калгаса, для вёскі Харціца. У добраўпарадку яе правёў прыродны газ. Таму удзячныя жыхары вёскі Харціца яго помняць, паважаюць і ў гонар яго назвалі вуліцу Хацько Сцяпан Фёдорович, на якой ён пражываў.